проектект мастачкі Ларыса Жураві кроць па магілёўскай вобласці. У 15 раёнах музеях выстаўляліся яе карціны. Наперадзе астатнія раёны і выставы ў магілёве і мінску. Майстер паказвае самыя дарагія старонкі свайго жыцця, таксама простых людзей, вяскоы быт. павага да якіх на яе думку заслугоўвае адраджэнне творчасці любви і самай звычайнай глыбінцы так назвала свой выязны арт-проект Ларыс журавович мастачка якая родам збялынічаў імкнецца раскрыць перад гледачом прыгажосць і непаўтурнасць звычайнага поседзённага жыцця вёскі на карцінах серы вясеннія дні можна побачыць гармонію якую дае чалавеку жыццёва ўзаймасувязі з прыродай праца на зямлі можна адчуць сябе неад'емнай часткай ладу жыцця які складваўся стагоддзямі так да прыкладу сюжэтамі для маста становится копание бульбы», «Пасяуная», «Нарыхтоу дров. Все то, что было знакомо с Мне эта вся работа знакома. То есть мне не приходится ничего сочинять. Я пишу ту жизнь, в которой я живу, и стараюсь ее донести поближе. И, конечно, я хочу вызвать любовь и уважение и к земле, и к труду на земле, и к простому человеку. Мне кажется, они незаслуженно немножко забыты, остаются в тени. Прикладно семь десятков картин Лариса Журавович вандруют по музейным колемагілёўшчыны, у тым ліку і серыя партрэтаў землякі. Асабліва прыемна для мастачкі, калі героі карцін саміж прыходдзяіць на выставу і бачаць сябе. Наступны такі шанс выпадзе жыгаррам Бхава выстава запрацуе ў райцэнтры 26 мая.